Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. Прийшла зима, а ви не ведаеце, чым скончылася баскетбольная восень? Тады самы час паглядзець чарговы выпуск праекту про баскетбол по-беларуску з аглядам навін і падзей унутры і вакол NBA за другую палову лістапада. Ну што, пагналі! Клей Томпсон упершыню ў сваёй кар'еры згуляў супраць Golden State Warriors. Вяртанне атрымалася кранальным. Клуб падрыхтаваў адмысловы трыб'ют у гонар капітана, а заўзятары ўлаштавалі яму стаячыя авацыі. Першым результатыўным кідком Томпсона ў кальцо сваёй былой каманды стаў, відавочна, трохачковы. Спытаеце, як там агулам Клею далася? Всё так жа. Всё так жа дрэнна. Так Томпсон уваходзіць у топ-5 гульцоў Мэверікс з найгоршым адсоткам рэалізацыі кідкоў з гульні. Ды ягонае выкананне трохачковых даволі далёкае ад залатога снайперскага стандарту ў 40%. Трэба неяк звыкацца з тым, што калішнія куміры таксама стареюць. Але не ўсе. 11 лістапада Леброн Джеймс зрабіўся самым узроставым гульцом у гісторыі NBA, які афармляў трыпл-даблы ў 2 матчах запар. Але кароль не спыніўся і на гэтым, і аформіў трыпл-даблы і ў 2 наступных матчах. Тым самым упершыню ў сваёй кар'еры паказаўшы серыю з 4 паслядоўных матчаў з трыпл-дабламі на сваім рахунку. Агулам жа Джеймс, якому, я нагадаю, перад Новым годам споўніцца 40 год, у 18 праведзеных гульнях у гэтым сезоне аформіў ужо 6 трыпл-даблаў. Па гэтым паказчыку ён цяпер займае другое месца ў лізе, саступаючы толькі трыпл-дабл машыне Ніколі Йокічу. А калі ўсё ж сыход былых легенд гэта толькі справа часу, прычым найбліжэйшага, то трэба глядзець на моладзь. А паглядзець там, я вам скажу, ёсць на што і на каго. Так, 26-гадовы абаронца Сакрамента Деарон Фокс пакуль праводзіць ці не найлепшы свой сезон. Для прыкладу, у ноч на 16 лістапада у матчы супраць Мінесоты ён набраў амаль палову ўсіх ачкоў каманды – 60. І тым самым пабіў рэкорд Кінгс па набраных за адну гульню ачках, які трымаўся ажно з 1960 году. А яшчэ 23-гадовы Ламела Бол у ноч на 24 лістапада абнавіў асабісты рэкорд рэзультатыўнасці ў адным матчы, накідаўшы Мілуокі 50 ачкоў. Аналагічныя персанальныя рэкорды ў лістападзе усталявалі таксама другагодка Віктар Вембаньяма, 50 ачкоў у матчы супраць Вашынгтона, прычым 24 з іх былі набраныя з-за трохачковай дугі, і Шэй Гілджес-Александр, 45 ачкоў у кальцо Кліперс. Як бачым, будучыня лігі сапраўды ў надзейных руках. Цалкам правальны старт сезону з лікам 2-8 і ўсё гучнейшыя чуткі пра магчымы ці то сыход, ці то абмен Яніса вымусілі Грык-Фрыка узяць справу цалкам у свае рукі. Ягоныя неверагодныя высілкі ў атацы, амаль 35 ачкоў за гульню пры 60% рэалізацыі кідкоў, а таксама яго гульня ў абароне, 2 блокшоты ў сярэднім за матч і топ-6 лігі па падборах.
забяспечылі Мілуокі рывок 7-1 і пад'ём на 5-е месца ў канферэнцыі. Што праўда, на сёлетнім сумным усходзе гэта выглядае не так ужо і складана. Калі б вам перад пачаткам сезону сказалі, што 76-е будуць ці не найгоршай камандай ў лізе, вы б паверылі? Вось і я не, бо, гледзячы на звышактыўную працу ўлетку, сам яшчэ крыху больш за месяц таму называў Філадельфію пераможцам гэтага міжсезоння. Але ўся гэтая плённая праца абярнулася тым, што ў Філі замест умоўнага вялікага трыя стала гуляюць толькі ралевікі, прычым гуляюць не найлепшым чынам. Пола Джорджа і Тайрыза Максі перыядычна выводзяць са строю траўмы, а намінальны лідар 76ers Джоэл Эмбід стала выводзіць са строя не толькі сам сябе, але і выводзіць з сябе усю каманду. Пасля таго, як Філадельфія показала найгоршы старт сезона ува ўсёй лізе, быў праведзены агульнакамандны збор, на якім Эмбіду прыляцела ад сукаманднікаў у асобе Максі за поўную адсутнасць дысцыпліны. Мол, Джоэл спазняецца увогуле на ўсе камандныя мерапрыемствы, што дрэнна ўплывае і на астатніх гульцоў, і на трэнерскі штаб. Эмбід нібы прызнаў сваю правіну, але далей за словы справа так і не пайшла. На наступны ж пасля вышэйузгаданага збору матч ён ізноў спазніўся. Апошнім часам у мяне ўсё часцей складаецца ўражанне, што Джоэл пазычыў сваё жаданне гуляць ад Кавая. А таксама ў другой палове лістападу. Лука Дончыч атрымаў траўму запясця. Дакладныя тэрміны яго вяртання невядомыя, але ён прапусціў тыдзень і паўторнае абследаванне было прызначанае на апошнія дні месяца. Форвард Шарлот Грант Уільямс у канцоўцы матчу супраць Бакс у ноч на 25 лістапада атрымаў страшную траўму. Разрыў пярэдняй крыжападобнай звязкі, меніску і звязаных з імі звязак правага калена. На жаль, у гэтым сезоне Уільямс на пляцоўку ўжо не павернецца. Звыш круты ў гэтым сезоне Кліўленд такі пацярпеў паразу. І нават не адну. 20 лістапада ад прашлагодняга чэмпіёна Бостону і 2 разы запар ад Атланты. Але агулам Кэўс паказалі другі найлепшы старт сезону без паразаў – 15-0, саступіўшы толькі легендарнаму старту Warriors у сезоне 15-16. Асобна я хачу адзначыць 2 ананімных ахвярадаўцаў, якія ў дзень майго нараджэння ў лістападзе матэрыяльна падтрымалі праект пра баскетбол па-беларуску праз платформу Buy Me a Coffee. Найлепшая падтрымка для творцы – гэта падтрымка таго, што ён робіць. Таму шчыры вам дзякуй. Вось такім быў апошні месяц восені ў NBA. Якія ў вас адчуванні наконт яго? І якія прадчуванні наконт баскетбольнай зімы? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!